Вітаю вас. Сёння мы пагаворым пра вельмі дзіўныя метамарфозы ў прамовах Александра Лукашэнкі. Апошнім часам у ягонай рыторыцы часта гучаць акцэнты пра Бога і надвор'е. Падчас апошняй паездкі ў горадню ён літаральна заявіў прысутным, цытую: «Я прывёз вам дождж у падарунак». З вами Сергей Пелесак, это программа «Просвета». Со мной в студии уже Змитер Мицкевич. Вітаю, Змитер. А на сувязі з Вільні чалавек, які шмат гадоў аналізуе сувязь веры, палітыкі і беларускага жыцця. Старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Северинец. Павел, вітаю вас. Добрый день. Сябры, давайте на пачатак для закваски паглядзім самую яскравую і гучную цытату Лукашэнкі, самую дзіўную, якую ён агучыў падчас паездкі ў горадню. Но как-то услышал я брестского губернатора, он жаловался, что у вас дождя долго не было. Я вчера позвонил ему, говорю, ну дай дождь гродненцам, чтобы я с подарком приехал. Прилетая над южной частью Гродненской области, могу вас порадовать, там кругом озера. На полях озера, ливни страшные прошли. Вы просили, я сделал. Павел, до вас пытанне. Лукашенко кажа, вы просили, я даў. Ну я не могу паўстрымаць смех. Вы просили, я даў, так? Ці гэта ввогуле нармальна для чалавека ў 21 стагоддзі, для лідара, ну хай сабе узурпатара, але все роўна лідара еўрапейскай дзяржавы, так, цывілізаванай Беларусі, прысвойваць сабе нейкія прыродныя з'явы і прадстаўляць, што гэта ягоны падарунак. Гэта выглядае, гучыць як нейкае паганства. Ваше меркаванне на гэту тэму? Ну, яшчэ паўбяды, калі б гэта было паганства. Гэта вельмі можа быць, што і цяжкая хвароба. Тут уже, канешне, псіхіятр можа даць рады. Таму што ніхто, акрамя Бога, канешне, даць дождж не можа. Ну і калі Лукашенко перакананы, ну, разумееце, это як з маленькім дзіцёнкам, который, калі сонца ўзышло, ён кажа, это я. Ну, а калі машинка зламалася, ну, значыць, это яно само. Таму, ну, можа быць, з дзяцінняў, можа быць, это ўжо такі старэчы маразм, можа быць, гэта сур'ёзная хвароба. В любым разе, хутчэй за ўсё, это яшчэ і таксама савецкі такі матэрыялізм, памножаны на патрэбу падабацца людзям. Вот сказаць трэба штосьці гродзенцам, там мусіць у Бога вераць, ну вот скажу-ка я так. Ну, это приблизно с той же серии, что и сказать у Германии, что не все то плохое было связано с Адольфом Гитлером. Ну, неяк на тему павінна спадабацца людям, і ён уже перастае разумець, што людзей гэта шакіруе. Вот мы побачили людзей, якія стаяць і глядзяць на яго под гэтым дажджом, ну і там такія хмурыя, неўразумелыя просто абліччы, людзі не разумеюць, хто гэта і што гэта. Вот як ён тут у Беларусі. Неадпаведнасць просто кідаецца ў вочы. Але тут вось яшчэ якая рэч. Лукашенко у той же самой прамове пасля заяўляе наступнае. Вот я зацитую. «Дождь нас вот подмочил, проверил, и смотрите, какое прекрасное небо. Значит, мы не совсем грешны. Владыки вот стоят, я их вижу. Мы не нагрешили столько, чтобы Бог нас не любил». И тут у меня ўзнікае пытанне, то что вот адно як з другим спалучаецца, і ці нема тут такога феадальнага разумення Лукашэнкам, што ён нібыта намеснік Бога, як той цар. На жаль, мы перыядычна бачым такія рэчы, мы перыядычна бачым, як ён памыкаецца прысвоіць Божую уладу і размаўляць ад імя наогул усёй улады. Але, канешне, ну, здалёк гэта глядзіцца для вернікаў кашчунствам, для неверуючых, ну, зусім неўразумела. Але Лукашенко, я паўтараю, он просто траціць сувязь з рэальнасцю. Тут цяжка каментаваць, таму што чым далей, тым болей у Лукашэнкі нерацыянальнага і нават проста, ну, шкоднага для яго. Ён не разумее, што ён сам выглядае, нават не сказаць архаічна, а проста часам жахліва, кашмарна. Каб зразумець, наколькі глыбока вось гэта псеўдарэлігійная, такая кліматычная тэматыка укаранілася ў ягонай свядомасці і як ён яе выкарыстоўвае нават на самым вышэйшым сусветным узроўні, давайте паглядзім наш першы матэрыял «Бог і надвор'е», што насамрэч хаваецца за гэтымі словамі ў размовах з гасцямі з далёкага ўсходу.
Вяртаючыся з петербургскага форуму, намеснік старшыні ўрада КНР Хань Джэн па дарозе дадому заехаў у Менск. Лукашенко вітаў яго ў рэлігійна-містычным духу, запэўніваючы ў кліматычнай нязменнасці адносін. Дарэчы, згадка пра надвор'е ў кітайскай дыпламатычнай мове азначае найвышэйшы ўзровень двухбаковых контактаў. И мы очень довольны, что в свое время Господь помог нам сориентироваться именно на Китайскую Народную Республику. Всепогодное и всестороннее сотрудничество с Китайской Республикой привело нас к всеобъемлющему сотрудничеству. Нет той сферы, которая бы не вызывала наш интерес Китайской Народной Республики. Рэлігійная тэматыка і прыродныя з'явы апошнім часам часта прысутнічаюць у публічных разважаннях Лукашэнкі. Выступаючы ў горадні, ён цалкам сур'ёзна разважаў пра дождж, як пра божы дар, пра грахі і прабачэнне. Госць з Китая таксама не застаўся ў даўгу. Ён узгадаў ранейшыя беларуска-кітайскія дамоўленасці і ўрачыста падзякаваў гаспадару сустрэчы. Под верным руководством глав наших государств наши отношения достигли высокого уровня. Это всепогодное, всестороннее стратегическое партнерство. В прошлом году председатель Си Цзиньпин 2 раза встречался с вами и наметили новый грандиозный план для дальнейшего углубления двусторонних отношений. Кітай па-ранейшаму разлічвае на роль Беларусі як транзітнага калідора ў рамках ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». Вынікам сталі 11 гандлёвых пагадненняў аб экспарце ў Кітай мяса, малочнай прадукцыі і драўніны. Паводле вынікаў 2025 года Паднебесная стала другім па велічыні гандлёвым партнёрам Беларусі і адзінай сур'ёзнай альтэрнатывай Маскве ў беларускай вонкавай палітыцы. А мы вяртаемся ў студыю, з намі на сувязі з Вільні Павел Северінец. Павле, вот як вы ставіцеся да гэтай цытаты, так? Лукашенко кажа, у свой час Господь дапамог нам зарыентавацца менавіта на Кітайскую Народную Рэспубліку. Ён размаўляе з другой асобай у КНР. Гэта камуністычная дзяржава, афіцыйна атэістычная. Лукашенко што не думае, як бы не выбірае, што каму сказаць? Як вось гэта можна ацэніць? Абсолютно. Я думаю, что тут он просто кажа, что есть у голове, особливо не рыхтуется, думая, что ну, як бы тут все будет успрынято нормально, але китайцу, атеисту, коммунисту, материалисту, ну, такие згадки, это, ну, в неким сенсе вострый нож. Материалисты не верят у існаванне Бога и мало того лічаць ворожай, як бы, ну, лічаць ворожай системой само христианство. Мы ведаем, якія проблемы мае христианская царква ў самім Кітаі. Таму, ну, гэта моцная палітычная памылка з боку Лукашэнкі, тое, што ён пачынае прагаворвацца, ўжо вядзе яго і да сур'ёзных палітычных пралікаў. Зрэшты, тут даўно ўсё вызначаецца не ягоным уменнем, не ягонымі паліттэхналогіямі. Ён стараецца як палітычная істота ісці вот ад нутра, ісці далей, вот як прэз яго, ну, а прэз яго вось так. І нават партнёры кітайцы час ад часу могуць не разумець таварыша з сінявокай Беларусі. Так, кітайскія таварышы могуць таварышу Лукашенко тут не зразумець. Я прапаную, давайте працягнем тэму, паглядзім больш пра тое, як выглядаў візіт Лукашэнкі ў горадню, і потым мы працягнем нашу размову. Чаму на захадзе Беларусі дыктатар раптам змяніў мілітарысцкія заявы на мантры пра мір? Глядзіце ў нашым наступным сюжэце з горадні. Візіт Лукашэнкі ў горадню прымеркавалі да адкрыцця абласной бальніцы. Пры нагодзе галоўны чыноўнік традыцыйна распавёў пра тое, што яму баліць. Ён прынізіў лекараў і настаўнікаў, якія пакінулі краіну, паразважаў пра вайну і сваіх апанентаў за мяжой. Тем более читаю отчеты наших разведчиков, докладывают, поехали наши беглые, от вас они тоже бежали. Ну, вот нас, Беларусь, особенно с Гродненской области, фразу вот наш идеолог, главный, наверное, или не заметил, или стесняется показать, заявила украинцам: у нас есть что вам предложить. Цитата дословно: это наши белорусы. То есть мы что, должны пойти за чужую волю воевать в Украину? Мы что, хотим мясным фаршем там быть, как военные говорят? Нет, мы этого не хотим. Зразумела, што Лукашенко пабойваецца, што Украіна ці НАТО зробяць фарш з яго і ягоных сілавікоў, калі беларускі дыктатар вырашыцца на адкрытую агрэсію.
Не забыўся Лукашенко ў горадні згадаць і пра спадчыну СССР, а таксама пра тое, як ён, на яго думку, дальнабачна не дапусціў рэформаў у сельскай гаспадарцы. Был высокий уровень в советские времена хозяйствования, а потом все ждали реформы. Реформы, давай реформы. Дореформировались, растащили все, что было. Работать никто на земле не хотел. Почему я обратил внимание на Дубку? Он такой крепкий хозяйственник. Ну что говорю, Саша, война войной, вчера была, а сегодня надо спасать Гродненскую область. И вот сегодня я лечу уже совсем аккуратненько. Менавіта ў горадні падчас пратэстаў 2020 года галоўны міліцыянер Сіняўскі папрасіў прабачэння ў народа за гвалт, а чыноўнікі стварылі савет згоды з удзелам пратэстоўцаў. Праўда, ненадоўга. З Менску кіраваць рэгіёнам паслалі Наіміта Асеціна, генералам міліцыі з красамоўным прозвішчам Караяў. Вынік – тысячы рэпрэсаваных, тых, хто выехаў за мяжу і асуджаных. Што сёння? Дыктатар дорыць мяцежнай вобласці прабачэння? Мы показываем, что даже здесь, на Западе, которые когда-то считали, да ну там это на Западе живут чужие люди. Ничего подобного. Здесь живут добрые, порядочные люди, которые с открытым сердцем идут ко всем. И азербайджанцам, армяне, башкиры, татары – все наши люди. Выступаючы ў абласным цэнтры, Лукашенко нібы мантру неаднаразова паўтараў слова «мір». Гэта рэзка кантраставала з яго агрэсіўнай рыторыкай, да якой за апошні год усе ўжо прызвычаіліся. Ці сапраўды яго планы змяніліся, ці ж гэтыя словы толькі заслона для чарговай хлусні стане вядома ўжо хутка. А менавіта пасля восеньскіх парламенцкіх выбараў у Расіі, калі рукі Крамля будуць канчаткова развязаныя. І вось, Павел, зверніце ўвагу на апошнюю цытату з сюжэту. Вот Лукашенко звяртаецца да людзей і кажа, што ну вот, нібыта лічылі, што на Захадзе тут жывуць чужыя людзі. Гэта ён жа транслюе, атрымліваецца, свае меркаванні, што гэта ён лічыў, што тут на Захадзе жывуць чужыя людзі. І як увогуле такое можа гучаць ад чалавека, які нібыта лічыць сябе там народным прэзідэнтам, яму ж бачна, вельмі хочацца быць нейкім трыбунам такім. Сапраўды, гэта не проста вельмі дзіўна, гэта часам і шакуе тое, як ён спрабуе падзяліць беларусаў, ну а потым нібыта аб'яднаць пад сваёй уладай. Вось гэта вот падзяляй і ўладар, ён разумее вельмі прымітыўна. Спачатку людзей падзяліць, прызначыць ворагаў, ну а потым сказаць: не, знаеце, мы тут усе, вот, ну, галоўнае, каб я кіраваў, а все астатняе будзе добра, вы цяпер нашыя, вы цяпер мае. Праз гвалт, праз турмы, праз застрашванне прывёў да маўчання ўсю краіну. Ён цудоўна разумее, што людзі супраць яго, абсалютная большасць беларусаў яго ненавідзіць, але вось куражыцца і кажа, што ну все, вот цяпер все нормально. Канешне, десяткі тысячаў людзей у форме выконваюць загад, пакуль выконваюць загад, пакуль ён жывы. І можна казаць такія словы, можна казаць такія рэчы. Для Лукашэнкі, канешне, людзі, якія жывуць на захадзе Беларусі, у заходняй Беларусі, яны чужыя, таму што там больш веры, таму што там больш беларускасці. Ну, магу параўноўваць, бо я сядзеў і ў Шклове, дзе Лукашенко калісьці пачынаў канваірам, кантралёрам, і сядзеў я ў Гародні ў турме. Там нават сярод тых людзей, якія ну, абслугоўваюць турму, супрацоўнікаў турмы, беларускамоўныя у Шклове, напрыклад, чужыя, это адчуваецца проста. Вось там настолькі саветызаваная вось гэты кантынгент, чужыя. А ў Гародні ўсё-такі там вяскоўцы працуюць у турме. У Гародні вот не было такога ўражання. Са мной час ад часу размаўлялі па-беларуску і з Бога глуміцца сабе не дазвалялі, як гэта часам бывала ў тым жа Шклове. У гэтым плане Лукашенко не проста шклоўскі, ён да мозга касцей савецкі. Ён ментальна савецкі чалавек. Для яго незразумела тое, што гісторыя Беларусі – это і хрысціянства, і беларускасць. Для яго незразумела гэта. І таму вот ён робіць такія рэчы, якія выклікаюць непаразуменне альбо шок. Так, Павел, дякую за ваш каментар. Яшчэ кідалася в очі моцна ў горадні, што Лукашенко так неупэўнена выступаў, нерваваўся і як бы апраўдаваўся. Вот я вам там абяцаў, штосьці зрабіў, вяртаўся з думкамі да Дубко, да сярэдзіны 90-х, якіх мала хто памятае з прысутных на гэтым мітынгу, так? Як бы адчувалася, што гэта не зусім у сваёй талерцы ў гэтай горадні быў, і што на гэтых чужых, так бы мовіць, все-таки крыху пабоіваецца. Павел, дякую вам за ваш каментар. Нагадаю, з намі на сувязі з Вільні быў Павел Северінец, старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі.
А со мной у студыі быў Дмітрий Міцкевіч. Дмітрий, дзякуй таксама. Дзякуй. Мы яшчэ не развітваемся, мы працягваем праграму далей. І у нас яшчэ цікавае інтэрв'ю будзе наперадзе і сюжэт. Клятвы Лукашэнкі пра мір, агучаныя ў горадні, прагучалі некалькі тыдняў пасля сумесных з Расіяй вучэнняў па прымяненні тактычнай ядравай зброі. Аднак у Бруселі гэтыя манеўры практычна ігнаруюць. Чаму Захад не палохаецца ядравага шантажу і як бачыць пагрозу з боку Мінску ў Хельсінкі? Пра гэта Алесь Сіліч пагаварыў у студыі Еўрапейскага парламенту з еўрадэпутатам і фінскім генералам Пеккам Тавери. У Беларусі прайшлі сумесныя расійска-беларускія вучэнні па прымяненні тактычнай ядравай зброі. Упершыню ў назве гэтых вучэнняў адкрыта прагучала слова «ядравы». Аднак у Брусэлі гэтыя вучэнні практычна засталіся незаўважанымі. Як вы думаеце, чаму так адбылося? І ці лічыце вы расійскую ядравую зброю, размешчаную ў Беларусі, а таксама ядравыя вучэнні, якія там праводзяцца, пагрозай для вашага рэгіёну і для Фінляндыі ў прыватнасці? Я б сказаў, што найперш з тактычнага пункту гледжання гэтыя вучэнні не маюць ніякага сэнсу. Перамяшчаць далёкабойныя ядравыя ракетныя сістэмы бліжэй да НАТО ў Беларусь, якая знаходзіцца ў зоне дасяжнасці авіяцыі НАТО, нашых далекабойных ракетных пускавых установак і ўсяго іншага з тактычнага пункту гледжання не мае ніякага сэнсу. Так што гэта не тое, што яны сапраўды рабілі б у выпадку вайны і што было б неабходна ў военны час. Але гэтым разам гаворка ідзе пра сігнал з боку Расіі. Яны спрабуюць запалохаць Захад, кажучы: у нас ёсць гэтая магутная ядравая зброя, мы перамяшчаем яе бліжэй да вас. І, вядома, гэты сігнал адрасаваны еўрапейскім народам. Таму, што вайскоўцы разумеюць, гэта не мае ніякага сэнсу. Але гэта спроба запалохаць Захад і нагадаць, што Расія ядравая дзяржава, што яна мае магчымасць пагражаць Захаду і што такія заявы становяцца ўсё больш і больш звычайнымі. І расійская рыторыка ўсё больш і больш паказвае, што Расія слабая. Апошняе, што дазваляе ёй заставацца вялікай дзяржавай, гэта яе ядравая зброя. Яе армія не можа перамагчы ўкраіну. Яе эканоміка разбураная і меншая за эканоміку Італіі. Таму ядравая зброя засталася іх галоўным козырам. Яны ўвесь час размахваюць ядравым сцягам. І чым слабейшыя яны становяцца, тым больш размахваюць гэтым ядравым сцягам. І я думаю, што рэакцыя Брюсселю была цалкам правільная. Проста ігнараваць гэта. Ведаеце, нам усё роўна. Вы нас не запалохаеце. У нас таксама ёсць ядравая зброя. Размахваць ядравым сцягам. Вы выкарысталі вельмі цікавы выраз. Дарэчы, апошнім часам узмацнілася агрэсіўная рыторыка рэжыму Лукашэнкі ў дачыненні да Захаду і Ўкраіны. Ці бачыце вы магчымасць эскалацыі з боку Масквы і Менску супраць краінаў НАТО ў найбліжэйшай будучыні? Калі гаварыць пра Беларусь, то я не думаю, што Лукашэнка сапраўды зацікаўлены ў тым, каб уступаць у вайну ні супраць Украіны, ні тым больш супраць НАТО. Але, вядома, ён у складаным становішчы, таму што ягоная ўлада, яго знаходжанне пры ўладзе залежыць ад Пуціна, а Пуцін, безумоўна, патрабуе ад яго большай актыўнасці. Таму ён вымушаны нейкім чынам рэагаваць. Таму я думаю, што Беларусь будзе працягваць выкарыстоўваць інструменты гібриднай вайны, запускаць паветраныя шары ў бок краінаў Балтыі, спрабаваць накіроўваць мігрантаў да польскай мяжы, удзельнічаць у розных дыверсійных і інфармацыйных аперацыях, праводзіць пагрозлівыя ваенныя манеўры. Але я не думаю, што Лукашенка атакаваў бы НАТО ці накіраваў бы беларускія войскі для нападу на НАТО ці Украіну. Бо ён ведае, што калі б зрабіў гэта, яны панеслі б жахлівыя страты, бо гэта дрэнна падрыхтаваныя і дрэнна аснашчаныя войскі у параўнанні як з украінскімі войскамі, так і з войскамі НАТО. І ў ягонай краіне магло б адбыцца другое паўстанне. І гэтым разам Пуцін ужо неканечне змог бы яго выратаваць. Гэта была б для яго занадта вялікая пагроза. Таму ён спрабуе балансаваць у адносінах з Пуціным, задавальняць ягоныя патрабаванні, але пры гэтым не рабіць занадта шмат такога, што магло б паставіць пад пагрозу яго уласнае становішча. Наколькі, на вашу думку, Беларусь сёння ўспрымаецца як патэнцыйная пагроза ў кантэксце магчымага нападу на краіны Балтыі разам з Расіяй? Якія сцэнары разглядаюцца ў Фінляндыі ў сувязі з гэтым?
Безумоўна, Беларусь добры плацдарм для наступу як у напрамку сувальскага калідора, каб стварыць сухапутнае злучэнне з Калінінградскай вобласцю, так і ў напрамку Літвы ці Польшчы. І мы ведаем, што яшчэ да пачатку вайны ва ўкраіне, да пачатку агрэсіі ў 2022 годзе расейцы адпрацоўвалі і планавалі сцэнар, паводле якога іх першая танкавая армія, якая на той момант была іх наймацнейшым бронетанкавым злучэннем, павінна была быць разгорнутая ў Беларусі. І ўжо з Беларусі яна павінна была працягнуць наступ у тым напрамку, у якім планавалася праводзіць аперацыю. І гэтая пагроза захоўваецца дагэтуль. Нават, нягледзячы на тое, што я ўжо казаў, беларускае войска не абавязкова хоча ваяваць супраць НАТО, але ўсё роўна іх могуць прымусіць дазволіць расейцам выкарыстоўваць тэрыторыю для такога кшталту аперацыі. Аднак справа ў тым, што цяпер у Беларусі няма якіх-небудзь буйных расейскіх войскаў ці значных расейскіх груповак. Разгортванне гэтых сілаў і іх падрыхтоўка да правядзення баявой аперацыі супраць Польшчы ці Літвы занялі б некалькі тыдняў. Мы загадзя заўважылі б, калі б такое разгортванне пачалося. І, безумоўна, мы таксама павысілі б уласную баявую гатоўнасць і былі б гатовыя супрацьстаяць магчымага нападу, калі б гэта спатрэбілася. Пакуль Лукашенка прабуе балансаваць паміж ядравымі пагрозамі Крамля і эканамічнай залежнасцю ад Пекіну, дэмакратычныя сілы Беларусі ўмацоўваюць сувязі на захадзе. Сапраўдная усепагодная дыпламатыя сёння выглядае інакш. З Гаагі ў Лондан, а адтуль у Прагу. Глядзім матэрыял пра еўрапейскае турнэ Святлана Ціханаўская і сустрэчы на найвышэйшым узроўні. Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэм'ер-міністрам Аб'яднанага Каралеўства на Даўнінг-стрыт у Лондане. Мы размаўлялі на гэтай сустрэчы пра тое, як важна падтрымліваць дэмакратычную Беларусь і што гэта таксама інвестыцыя ў бяспеку Еўропы і таксама ў бяспеку Великабрытаніі. І таму падтрымка дэмакратычнай Беларусі это таксама падтрымка для Украіны. У 24-м годзе, калі Літва ініцыявала працэс супраць рэжыму Лукашэнкі ў міжнародным крымінальным судзе, Вялікая Брытанія абавязалася шчыльна садзейнічаць. Таму на парадку дня абмеркавання з прадстаўнікамі кабінету суддзяў рэжыму ў выкраданні Расіі украінскіх дзяцей. Прадстаўнікі кабінету перадалі брытанскім калегам доказы злачынстваў Мінску ў гэтай справе. Святлана Ціханаўская заклікала Вялікую Брытанію далучыцца да міжнароднага гуманітарнага фонду. Ягоная місія – падтрыманне ахвяраў рэжыму Лукашэнкі. Да канца году лічба дзяржаваў-донараў з 13 мае пашырыцца да 15. Апрача гэтага, сітуацыю Беларусі маюць абмеркаваць на пляцоўках G7 і G20 у наступным годзе, калі Вялікая Брытанія будзе прымаць апошні саміт. Сёння мы можам з упэўненасцю сказаць, што Великабрытанія будзе прымаць моцную прынцыповую пазіцыю і будзе працаваць надалей з дэмакратычнымі сіламі Беларусі і дапамагаць нам ва ўсіх нашых пытаннях. Парламент Аб'яднанага Каралеўства стаўся месцам сустрэчы чальцоў міжнароднага альянсу за дэмакратычную Беларусь. Кааліцыя аб'ядноўвае звыш 400 парламентароў з 24 дзяржаваў. Пасля Лондану каманда Святланы Ціханаўскай накіравалася ў Чэхію, дзе сустрэлася з прэзідэнтам Петрам Паўлам і прэм'ер-міністрам Петрам Матінкам. Чэхія пастанавіла спрасціць рэжым выдачы візаў сваякам беларусаў, што жывуць у гэтай дзяржаве. Беларусы з чэшскімі палітыкамі абмяркоўвалі, як не дапусціць яшчэ большага ўцягвання Беларусі ў вайну і як дапамагчы вызваленню палітвязняў. Напярэдадні візіту ў Чэхію ў інтэрв'ю выданню Reuters Святлана Ціханаўская сказала, што вызваленне палітвязняў адкладзенае на некаторы час. Пазней гэту інфармацыю офіс Святланы Ціханаўскай зняпраўдзіў. Ведаючы прычыну, я не хвалююся. Вядома, мы хочам, каб як мага хутчэй вызвалілі больш людзей, і любая затрымка псуе здароўе многіх з іх.
Але гэта не канец працэсу. Ціхановская прапанавала Чэхіі, як і Вялікай Брытаніі, далучыцца да міжнароднага гуманітарнага фонду, а таксама прызначыць адмысловага спецпасланніка для супрацы з дэмакратычнымі сіламі. Цікава, што сустрэча з міністрам замежных спраў адбылася ў місіі дэмакратычных сіл у Беларусі ў Празе, альтэрнатыўнай беларускай амбасадзе. Вось так выглядае беларуская палітыка на гэтым тыдні ад спробаў прысвоіць сабе божы дождж і ядравага махання сцягамі да паспяховых і прынцыповых дыпламатычных крокаў у еўрапейскіх сталіцах. Што з гэтага сапраўдная праца на будучыню Беларусі, а што часовая дымавая заслона, высновы рабіць вам. Дзякую вам за ўвагу, бывайце і трымайцеся.